што? Гэта супраць кляшчоў. Вітанкі! Калі вы, як і я, вялікія аматары лясных прагулянак, то, напэўна, вы заўважалі, што штогод кляшчоў становіцца толькі больш. Перыяд іх актыўнасці таксама расце, што звязваюць у тым ліку з зменамі клімату. Напрыклад, сёлета ў Беларусі зафіксавалі ў 1,6 разоў больш небяспечных для чалавека кляшчоў, чымся за аналагічны перыяд летась. Цяпер яны актыўныя нават у лютым і да позняй восені. Такім чынам, варта чакаць, што ў будучыні праблема папуляцыі кляшчоў ды небяспекі ад іх будзе толькі расці, і не толькі ў Беларусі. Гэта сусветная праблема. Але ці многа вы ведаеце пра гэтых шкоднікаў, якія з іх сапраўды небяспечныя, ці дакладна ўмееце ад іх абараняцца? І што гэта наогул за такія дзіўныя жывёлы? Дазнайцеся з серыі гэтых відэа. Хацелася б пачаць з таго, што калі большасць людзей вымаўляюць слова «клешч», яны ўяўляюць нешта такое агіднае і дужа небяспечнае. Але насамрэч кляшчы – гэта неймаверна вялікая група суставаногіх з вельмі рознымі паводзінамі. На момант 2013 году навукоўцы ведалі пра больш як 54 тысячы відаў кляшчоў, і па падліках у будучыні будзе апісана ў дзясяткі разоў больш. Існуюць нават адмысловыя навуковыя міжнародныя часопісы, прысвечаныя выключна кляшчам. Для навукоўцаў гэта цэлы сусвет. І не дзіўна, бо кляшчы – гэта дужа цікавыя жывёлы. Яны жывуць паўсюль, ад амаль 7-кіламетровай глыбіні Ціхага акіяну да 5-кіламетровай вышыні Эвересту. І для ўсякага асяроддзя гэтыя суставаногія выпрацавалі свае марфалагічныя адаптацыі. Такая неймаверная разнастайнасць тлумачыцца праз тое, што ў сваім эвалюцыйным развіцці яны пайшлі па шляху памяншэння памераў цела. Нават іх навуковая назва «акарі» паходзіць ад старажытнагрэцкага слова, якое азначае неймаверна дробную рэч. І сапраўды, некаторыя з кляшчоў у сваіх памерах менш за 0,08 міліметра. І такія адаптацыі дазволілі заняць ім прывабныя нішы, якія не былі раней абжытыя. Дык вось, агульная большасць з гэтых арахнід цалкам бяспечныя для чалавека. І так, калі вы раптоўна запамятавалі, кляшчы належаць не да клясы вусякоў інсекта, а да арахнід ці павукападобных. І хоць некаторыя з іх зусім не падобныя на арахнід, але калі мы падлічым колькасць ног у дарослага кляшча, іх будзе 8. А шэраг відаў нават здольныя выпрацоўваць павуцінне, пра што дакладна ведаюць садоўнікі, што змагаюцца з гэтымі шкоднікамі раслін. На маю думку, невялікі памер кляшчоў – гэта адна з вінаў таго, чаму большасць людзей амаль нічога пра іх не ведае, асабліва калі параўноўваць з іншымі павукападобнымі, павукамі ці скарпіёнамі. Такая адносная бязвеснасць кляшчоў падаецца дзіўнай, бо яны з'яўляюцца найбуйнейшай і самай разнастайнай групай сярод арахнід. Можна казаць, іх сапраўдны твар. Уяўляеце, як бы выглядаў сапраўдны чалавек-арахнід? Як вы зразумелі, кляшчоў можна знайсці амаль паўсюль. У вадзе, глебе, на і ўсярэдзіне раслін, нават у пухоўцы на вашым улюбёным ложку ці на старонках вашай улюбёнай кнігі.
Часцей за ўсё яны дэструктары, рэдуцэнты. Ёсць нават драпежнікі і, вядома ж, мы ведаем пра кляшчоў як паразітаў жывёл. Менавіта з імі ў нас асацыюецца небяспека і хваробы. Але варта памятаць, што паразіты гэта толькі частка ад агульнай колькасці кляшчоў, і збольшага гэтыя арахніды не пагражаюць нашаму жыццю ці камфорту, хоць людзі і прадузята ставяцца да іх. Кляшчы, яны як мутанты, усе розныя, але людзі аднолькава баяцца іх. Іх не бачна, але яны паўсюль. Часам дастаткова нават адной сям'і, каб за цэлай падклясай замацавалася дрэнная рэпутацыя. Вядома ж, на нашым абшары такія кляшчы, крывасмокі, паразіты жывёл належаць да сямейства іксадыды ці Іксодавыя кляшчы. Іксодавыя даволі вялікая, не ў сэнсе колькасці, а ў сэнсе памераў цела група кляшчоў. Для жывёл, памеры якіх могуць вымярацца сотымі долямі міліметраў, які-небудзь 4-міліметровы сваяк будзе выглядаць як сапраўдны волат, тытан. Дарэчы, у ангельскай мове іксодавых кляшчоў прынята называць цікс, а вось іх мікраскапічных сваякоў з іншых групаў майц. Хутчэй за ўсё, памер адна з нагодаў, чаму большасць людзей, вымаўляючы слова «клешч», уяўляюць менавіта іксодавых. Бо прадстаўнікоў з іншых групаў мы заўважаем значна радзей. Акрамя памераў, іксодавыя славутыя сваімі паразітамі-крывасмокамі, якія сілкуюцца крывёю хрыбетных жывёл. Уласна, ротавы апарат гэтых кляшчоў да гэтага вельмі добра прыстасаваны. Так званы колюча-сысучы ротавы апарат змяшчаецца на пярэдняй частцы цела, якая завецца гнатасома ці хабаток. Калі разглядаць тыповага іксодавага са спіны, мы заўважым хеліцэры вось тут, якія пры сваіх канцах маюць вострыя часткі, падобныя на кіпцюры. Імі кляшчы рассякаюць скуру сваёй ахвяры, каб пасля ўставіць у рану свой хабаток. Дык у нас ёсць штосьці агульнае. Але толькі поўны клеш будзе засоўваць свой хабаток без актыўнай згоды. На хабатку змяшчаецца доўгі зубасты выраст, які завецца гіпастом. Акрамя таго, што гэта канал для сліны ды крыві, ён дапамагае кляшчу трымацца на целе, дзякуючы такім зазубням, амаль як гарпун. Але не толькі дзякуючы гарпуну іксодавыя так моцна трымаюцца на целе гаспадара. Пасля пранікнення ў скуру яны пачынаюць выпрацоўваць клей, цэмент, які дадаткова замацоўвае іх на целе ахвяры гаспадара. Заўважу, што ў розных відаў кляшчоў гэты цэмент можа па-рознаму бетанаваць іх хабаток. Сам гэты цэмент выпрацоўваецца сліннымі залозамі. Але акрамя гэтага клейкага рэчыва залозы выпрацоўваюць і звычайную сліну, якая дапамагае кляшчу харчавацца. Напрыклад, яна палягчае крывацёку ў месцы ўкусу, што дазваляе атрымаць доступ да крыві пры не самым глыбокім пранікненні ў скуру. На хімічным узроўні сліна кляшча змяшчае нейкую процьму кампанентаў, кожны з якіх грае сваю ролю. Штосьці перашкаджае гаенню, штосьці перашкаджае таму, каб кроў запяклася, а штосьці ўплывае на імунітэт і аказвае болепатольны эфект і гэтак далей. А таксама праз сліну часцей за ўсё перадаюцца ўзбуджальнікі хвароб. Што тычыцца органаў пачуцця, то, напрыклад, вось тут, на пальпах, мы можам заўважыць шчацінкі, якія дапамагаюць кляшчу знайсці месца, дзе лепш прысмактацца да сваёй ахвяры. Тыповыя для арахнід органы прапрырэцэпцыі, механарэцэпцыі, так званыя лірападобныя ці ліраватыя органы можна знайсці на ўсіх канцавінах гэтага кляшча. Аднак іксодавыя маюць і спецыфічныя адмысловыя структуры, што сустракаецца выключна ў кляшчоў. Так званы орган Галлера. Ён знаходзіцца на першай пары
вось гэтых новых хадзільных канцавін, якую кляшчы і выкарыстоўваюць для таго, каб першапачаткова зачапіцца за якую-небудзь жывёлу. Дзякуючы гэтаму органу іксодавыя не толькі шукаюць сабе гаспадароў для харчавання, але і знаходзяць партнераў для злучкі. Орган Галлера так складана ўладкаваны, што навукоўцы называлі яго малекулярнай чорнай скрыняй. Хаця тое, што ён адказвае за хімічную рэцэпцыю, было вядома і ў 20 стагоддзі, але ў 21 мы дакладна дазналіся, напрыклад, пра механізмы ягонай інфрачырвонай адчувальнасці. Дарэчы, і хеліцэры, і педыпальпы кляшчоў калісьці даўно былі нагамі, таму нават сёння яны і маюць членістую пабудову. З-за гэтага агула можна казаць, што ўсе арахніды маюць 12 канцавін, 4 пары ног плюс хеліцэры ды педыпальпы. Варта адзначыць, што гэтыя рысы крывасмокаў, пералічаныя раней, больш яскрава адлюстраваныя ў самак іксодавых, бо яны значна больш ненаедныя за самцоў, што адлюстроўваецца ў іх будове цела. Гэтак жорсткі спінны шчыцік, так званы скутум, адметная рыса сямейства. У самца пакрывае ўсё цела, а ў самак толькі траціну, і астатняя частка, як і страўнік, павялічваецца ў памерах, калі яны насмокчуцца крыві. Вядома, праз гэта самцам не трэба шмат часу, каб наесціся, а вось дарослыя самкі сілкуюцца некалькі сотняў і нават даўжэй, бо працэс адкладання яек у глебу вымагае зашмат спажывальных рэчываў, якія кляшчы атрымліваюць з крывёю. У некаторых відаў колькасць яек можа дасягаць 20 000, але праз тое, што кляшчы галадаюць, калі чакаюць свайго гаспадара, яны масава гінуць, таму дарослымі кляшчамі становіцца толькі малая частка з гэтых яек. Калі адсочваць жыццёвы цыкль тыповага беларускага іксодавага кляшча з моманту яйка, то мы будзем назіраць, як адтуль выходзяць маленькія лярвы лічынкі кляшчоў. Пакуль яны маюць толькі 6, а не 8 ног, памер не больш за міліметр. Дарэчы, нават вось гэтыя лярвы ўжо могуць пераносіць небяспечныя для чалавека хваробы. Каб расці, ім трэба знайсці сабе гаспадара, крывёй якога яны будуць харчавацца. Так, крывасмокі нават з дзяцінства. У залежнасці ад віду яны могуць галадаць ад некалькіх месяцаў да 2 гадоў. І нават за такі доўгі тэрмін далёка не ўсе з іх знойдуць сабе прыдатнага гаспадара, на якім змогуць харчавацца. Паляванне праз пільнаванне ў маленькіх, як і дарослых кляшчоў выглядае наступным чынам. Яны караскаюцца па травінках, а дарослыя і па хмызняку ўверх раслін. Потым раскідваюць першую пару ног, на якой, акрамя складаных органаў пачуцця, ёсць такія кіпцюркі ды прыцмочак, якімі вельмі зручна чапляцца за жывёл, што ходзяць побач. Такія лярвы чакаюць на адным месцы, пакуль міма не пройдзе прыдатны гаспадар, ролю якога звычайна выконваюць дробныя сысуны, млекакормячыя. Але ў залежнасці ад месца і віду кляшча гэта могуць быць і птушкі ці нават яшчаркі. Калі нарэшце міма праходзіць хтосьці, кляшчы проста чапляюцца за яго сваімі кіпцюркамі, як якая-небудзь калючка. Менавіта таму іксодавых называюць пільнуючыя крывасмокі. І калі вы ўяўлялі, што кляшчы неяк прыгаюць на жывёл, то вы памыляліся. Скакаць, на шчасце, яны не ўмеюць, вось зусім. Але міт пра кляшчоў, якія ледзь не з дрэваў саскокваюць на людзей, чамусьці дужа пашыраны ў нас. Лярвы кляшчоў, як і іх дарослыя стады, арыентуюцца ў пошуках найлепшага месца для таго, каб падпільнаваць свайго гаспадара на раздражняльнікі кшталту тэмпературы ды паха, як я апісваў раней у гэтым відэа. Уласна, хема і тэрмарэцэпцыя – гэта галоўныя пачуцці нашых кляшчоў. І іх нюх дужа добры. Напрыклад, яны вельмі адчувальныя да масляной кіслаты, якая выпрацоўваецца ўсімі сысунамі. Менавіта гэтая кіслата стымулюе лічынак кусаць гаспадара. Ёсць сведчанне, што нюх некаторых кляшчоў працуе на адлегласці да 10 метраў. Улічваючы іх памеры, гэта сапраўды ўражвае. Нос ніколі не схлусіць. Гэта нават лярвы кляшчоў ведаюць.
А вось зрок у іксодавых амаль адсутнічае. У некаторых зусім няма вачэй. Таму не верце, калі дзесьці прачытаеце, што яны арыентуюцца па візуальных сігналах. Гэта зноўку нейкі дзіўны міт. Насмактаўшыся крыві, такая лярва адпадае ад цела ахвяры і ліняе ў німфу, якая мае ўжо 8 ног. І калі вы памятаеце відэа пра клапоў-маскалікаў, то ведаеце, што іх, так бы мовіць, падлеткавыя стадыі таксама завуцца німфамі. Такая назва агульная для ўсіх суставаногіх з няпоўным метамарфозам. Каб расці далей, німфе трэба харчавацца крывёю. Таму адбываецца новы пошук ахвяры. Што праўда, цяпер гэта могуць быць не толькі дробныя жывёлы, але і хтосьці кшталту нават чалавека. Так, гіпатэтычна і німфы могуць быць небяспечнымі для людзей. Але дзякуючы таму, што німфам патрэбна значна менш крыві, ды і іх ротавы апарат яшчэ не такі моцны, як у дарослай стадыі, німфы ўсё ж радзей нападаюць менавіта на людзей і перадаюць ім хваробы. Пасілкаваўшыся ў другі раз, німфа ліняе ў дарослую асобіну. Імага. І дарослым іксодавым таксама трэба харчавацца. Цікава, што імага кляшча можа чакаць новага гаспадара для сілкавання да 3 гадоў. Калі самка такога кляшча, зрэшты, знаходзіць сваю апошнюю ахвяру, яна харчуецца толькі 1 раз. Насмактаўшыся крыві, самка злучваецца з самцом, што выглядае крыху дзіўна. Пасля чаго адкладвае яйкі і памірае. А потым гэты цыкл ідзе па новаму колу. Такім чынам, звычайная колькасць гаспадароў нашага іксодавага кляшча ўсяго 3. Але ёсць і выключэнні для розных відаў. Напрыклад, некаторыя застаюцца на адным і тым жа гаспадары, як на стадыі лярвы, так і на стадыі німфы. Цікава, што сярод іксодавых ёсць паразыты самых розных груп жывёл. Напрыклад, некаторыя з іх паразітуюць пераважна на птушках. І не на абы якіх, а на пінгвінах у Антарктыцы. Гаротныя пінгвіны. Нават і там ад кляшчоў не схавайся. На шчасце, на нашым абшары небяспечных іксодавых не так багата. Пакуль. Некаторыя аўтары сцвярджаюць, што на тэрыторыі Беларусі можна знайсці ад 9 да 12 відаў іксодавых. Але з гэтым сцвярджэннем ёсць пэўная праблема. І не адна. Па-першае, у манаграфіі па іксодавым Беларусі навукоўцы падкрэсліваюць, што шэраг відаў, нібы зафіксаваных на нашым абшары, былі апісаныя памылкова, і пытанне іх сапраўднай наяўнасці патрабуе удакладненняў. Па-другое, некаторыя з відаў іксодавых могуць трапляць у Беларусь з птушкамі, якія ляцяць з поўдня. Аднак такія віды кляшчоў не ўбудоўваліся ў нашыя экасістэмы. Ну і па-трэцяе, самае дзіўнае – крыніцы сведчанняў. Напрыклад, некаторыя нашыя СМІ пісалі поўнае заалегічнае бязглуздзе і сцвярджалі, што на тэрыторыі Беларусі адным з самых пашыраных відаў з'яўляецца іксодыс скапулярыс, ці чарнаногі клешч. Але гэта проста хлусня, неведама адкуль узнікшая, бо гэты клешч наогул не жыве ў Еўропе. Ён з паўночнай Амерыцы, і навукоўцы ў нас яго не фіксавалі. Зусім. Такое ўяўленне, што не біёлагі проста бяруць з галавы нейкія дадзеныя, а СМІ, прымаючы на веру, распаўсюджваюць іх. Карацей, калі адкінуць усе падобныя і лжывыя паведамленні, то высветліцца, што пакуль на тэрыторыі Беларусі масавую небяспеку для чалавека дакладна нясуць толькі 2 віды іксодавых. На першым месцы ў нас іксодыс рікінус, ці еўрапейскі лясны, сабачы або звычайны клешч. Гэта паразыт заўсягдатай лясістых мясцін. Яго можна знайсці на ўсёй тэрыторыі Беларусі. На другім месцы дэрмакентар рэтыкулятус, ці лугавы, або ў некаторых мовах балотны клешч. Яго даволі лёгка пазнаць па такім плямам на целе. І, як вынікае з ягонай назвы, ён жыхар лугоў ды палёў. Часцей яго можна сустрэць у цэнтральных ды паўднёвых рэгіёнах краіны. Менавіта гэтыя 2 віды кляшчоў старэйшыя і
самыя распаўсюджаныя на беларускім абшары. Арэалы папуляцыі іншых відаў носяць даволі лякальны характар. Аднак варта адзначыць, што ў будучыні да нас сапраўды могуць прыйсці і засяліцца па ўсёй тэрыторыі новыя віды небяспечных для чалавека іксодавых. За зменаў клімату арэалы таксама змяняюцца. Але пакуль мы церпім у асноўным праз вось гэтых. Астатнія, калі і сустракаюцца, то значна радзей. Некаторыя з іх наўпрост трапляюць з птушкамі, але доўга не жывуць. І ніякіх чарнаногіх сярод нашых кляшчоў дакладна няма. Карацей, з-за практычнага гледзяшча дастаткова запомніць вось гэтых двух, бо яны з'яўляюцца самымі распаўсюджанымі і агрэсіўнымі рэзервуарамі для ўзбуджальнікаў хвароб, на якія можа захварэць і чалавек. Калі пабачыце іх, будьце пільныя. А як не даць сябе ўкусіць, дазнайцеся з наступнага відэа. Вось цяпер я гатовы. Дзякуй за прагляд. Спадзяюся, вам было цікава дазнацца больш пра біялогію іксодавых. Тэма дужа аб'ёмістая, таму і даводзіцца разбіваць відэа на некалькі частак. Наступнага разу мы паразмаўляем пра клешчавыя хваробы, ды пра спосабы ад іх абараняцца. А стварэнне гэтага відэа стала магчымым дзякуючы падтрымцы маёй аўдыторыі на Патрыёне ды Buy Me a Coffee. Неймаверная падзяка ўсім, хто дазваляе мне працягваць ствараць такія відэаролікі. Працэсам стварэння, як і іншымі цікавосткамі, я дзялюся ў Telegram з тымі, хто падтрымлівае мяне на гэтых пляцоўках. Гэта закрытая, але дзякуючы ўсім удзельнікам вельмі утульная суполка. Калі вам неабыякава тое, чым я займаюся, можаце падтрымаць мяне і атрымаць да яе доступ. Спадзяюся, хутка пабачымся ў наступным відэа. І тут ужо зусім цемень, прабачце, але залатая гадзіна, так бы мовіць, зусім не гадзіна, а хвілінаў так 20, бо хмаркі з'явіліся. Больш цікавыя умовы асвятлення, якія змяняюцца. Спадзяюся, што гэта не вельмі сапсавала ўраджанне ад гэтага відэа. Хутка пабачымся. Чалавек арахніт, амаль сляпы, яму патрэбны гід. Кірлі. Але яны паўсюль.